Я кажу два словы, а вы назву города. Починаем. Медведи, а баранки. Раз, два, три. Смаргонь. Молодцы, отгадали. Менавіта гэты город славится сваёй мядзвежай акадэміяй і сваімі абаранкамі. Справа ў тым, што гэтыя рэчы гістарычна цесна паміж сабой звязаны. І каб там не было мядзведзяў, то і абаранкаў мы б з вамі таксама не мелі. Расказваю ад пачатку. Мядзвежую акадэмію заснавалі у Смаргоні радзівілы. У гэтай акадэміі вучылі мядзведзяў танчыць. Насамрэч была не вельмі гуманная штука. Працавала гэта акадэмія так. У яму клалі дровы, падпальвалі іх, а зверху накрывалі бляхай. Потым на бляху выпускалі мядзведзя і пачыналі іграць якую-небудзь музыку. Ад таго, што бляха награвалася, мядзведзі пачыналі скакаць. І пасля ў іх у галаве складвалася такая шчэпка. Калі грае музыка, трэба танчыць, трэба скакаць. Вось такія былі навучанні. Але пры чым тут баранкі? Справа ў тым, што вучылі гэтых мядзведзяў не проста так, а для таго, каб вадзіць іх па кірмашам і зарабляць у казну грошы. Выпраўляліся мядзведзі са Смаргоні ў кірмашы па ўсёй Еўропе. Былі яны і ў Польшчы, і ў Венгрыі. Шмат куды заходзілі. Бывала і так, што па паўгода доўжыліся гэтыя падарожжы з мядзведзямі. Такія гастролі, як бы мы сёння назвалі. І ў гэтых гастролях трэба было нешта есці. Для мядзведзяў рыхтавалі пачастункі і харчы. Спачатку гэта былі такія проста кавалкі цеста, которые абварвалі ў гарачай вадзе, а потым абсмажвалі і рэзалі на доўгія такія палачкі. Вось такімі палачкамі мядзведзяў і кармілі. Гэта былі некія правобразы кансерваў. Але з цягам часу тыя, хто гатавалі для мядзведзяў ежу, сообразілі, што калі гэтыя палачкі закруціць у колца, то можна адзяваць іх на вяровачку і насіць такія пачастункі будзе значна зручней. Так з'явілася форма абаранкаў. Ну а пасля, ужо не ведаю, ад добрага жыцця ці не вельмі добрага, гэтыя самыя мядзвежыя ласункі паспрабавалі і тыя, хто мядзведзяў вадзіў. І высветлілася, што гэта вельмі нават смачна. Так абаранкі ад мядзведзяў перайшлі і ў кухню людзей.